У каталіцкім касцёле вернікі найвышэйшай пашанай ахінаюць эўхарыстыю. Эўхарыстыя з грэцкай мовы перакладаецца як падзяка. Сёння для многіх больш зразумела слова святая імша. Яна адпраўляецца штодня ў тысячах касцёлаў свету. Гэта jest jakby krynica, цэнтр нашага жыцця. Гэта з Еўхарыстыі чэрпем гэтыя нашыя сілы для нашай службы другому чалавеку, для нашага сведчання веры. Думаю, што гэта вельмі мудрае прадпісанне, што іменно з гэтага можам чарпаць гэтую нашу сілу і потом узмоцненае выхадзіць да людзей. Каб падкрэсліць сваю веру ў прысутнасць Езуса Хрыста пад відам хлеба і віна, католікі па ўсім свеце святкуюць свята Божага цела. Адметнасцю святкавання з'яўляецца правядзенне святочных працэсій па вуліцах гарадоў і вёсак. У сталіцы дыяцэзіі прайшла эўхарыстычная працэсія, на якую сабраліся вернікі віцебскіх парафій і з іншых супольнасцяў. Да свята рыхтаваліся старанна, упрыгожвалі алтары і паляпшалі ўнутранае ўбранства касцёлаў. Наша парафія имела ten honor эту процессию и świata Bożego Ciała organizować. Конечно, это труд, это праца, ale tak samo i radość, że mogliśmy что-то dać i dopomagać drugim эту таємницю лепш пережить. Свята пачалося ў катедры Езуса Міласернага святой імшой, якую узначаліў біскуп віцебскі Олег Буткевіч. Падчас казання ён звярнуўся з заклікам да прысутных выконваць свае рэлігійныя абавязкі і прыходзіць у касцёл, дзе іх чакае сам Езус Хрыстус, жывы і сапраўдны. Святую імшу разам з біскупам адпраўлялі святары з розных парафій дыяцэзіі. Яны маліліся за даверную ім паству, за дзяцей, моладзь і старэйшых. Гучалі словы літаніі да сэрца Езуса. Пабожныя ўскліканні напаўнялі катэдральную святыню. Молюся за сябе, за сваіх родных, за нашу парафію, за Беларусь, за тое, каб быў мір у свеце. Гэта вера, якая нам дана продкамі, якія продкі сохранілі нам, перадалі, і мы таксама павінны яе берагчы, перадаваць сваім дзецям. Толькі яна нам дае сілы, эмоцыі і ўсё, што ў нас ёсць. Пасля малітвы ў касцёле вернікі выйшлі да першага алтара, дзе прагучалі словы Евангелія. Затым біскуп Олег благаславіў найсвяцейшым сакраментам сабраных вернікаў. Пад спевы і музычнае суправаджэнне вайсковага аркестра працэсія рушыла далей. Дым кадзіла і кветкі сімвалізуюць малітву і ўдзячнасць людзей Езусу Хрысту за тое, што не пакінуў нас самотнымі на жыццёвым шляху і адарыў збаўленнем. Бог над усімі намі, што Ён з намі відзіць усё, бачыць. І яму вельмі прыемна, што мы робім гэта для нас, для Яго. Я нават працэсіі не ішла, я ляцела, бо настолькі быў напоўнена маё сэрца Духам Святым, што я шла і такое ашчэнне, што свяцілася. У працэсіі спяваліся як сучасныя гімны, так і старажытныя спевы. Такія, напрыклад, як гімн святога Тамаша Аквінскага з 13 стагоддзя «Праслаўляю з верай, Божа мой, Цябе». У іх узнёслыя тэксты і музыка праслаўляюць Бога чалавека, які адкрыў чалавецтву таямніцу свайго ўцелаўлення і сакраментальнай прысутнасці ў хлебе і віне. Ja думаю, што такая працэсія гэта jest таксама такі наше сведчанне веры, што мы в гэты спосаб jakby nie толькі словам навучаем пра нашу веру, але паказваем сваім жыццём. Бог дае такую моц, сілу, магчымасць, што чалавек стараецца пры ўсіх сваіх грэхах, недастатках усю сваю увагу аддаць гэтым таемніцам, якія ён адпраўляе на алтары. Завяршылася працэсія каля касцёла Духа Святога, дзе быў падрыхтаваны
чацвёрты алтар. Біскуп Олег Буткевіч урачыста благаславіў горад Віцебск. Іерарх таксама падзякаваў тым, хто арганізоўваў працэсію, вернікам, святарам і гарадскім уладам. І падзякаваць вам, дарагія браты і сёстры, усім, хто сёння прыехаў, усім парафіям, прадстаўнікам. На жаль, можа, не ўсе былі, бо так бачу, што магло быць нас сёння больш. Але тым, хто прыйшоў, і віцебскім парафіям усім, і асабліва, канешне, вам, дарагія, хто сёння прысвяціў на гэты час, хто сёння прыехаў здалёк. Прымаць цела Хрыста – надзвычайны прывілей і вялікая Божая ласка, за якую дзякавалі Богу вернікі ў Віцебску. Уражанні ад набажэнства у іх засталіся яшчэ на доўгія дні і тыдні. Ja żądaję, kab to jest, co my u katolickim kościele nazywamy najświętszym sakramentem, samej wielkiej świętości, takim i było na samej sprawie. Aby to nie była taka jakaś definicja, jakiś termin, ale kab ludzie przeżywali swoje sustreczu u Eucharystii z Bogiem, jak na samej sprawie samej świętej, samej wielkiej, ważny moment u swoim życiu. Z potrzeby serca spontaniczne. Падчас працэсіі можна было заўважыць цікаўнасць і здзіўленне мінакоў. Некаторыя рабілі здымкі на тэлефон, іншыя ветліва махалі рукой. Хтосьці задуменна праводзіў позіркам калону з харугвамі. Вулічнае набажэнства нікога не пакінула абыякавым. І ніхто не вярнуўся дамоў без Божага благаслаўлення, таму што Езус прыйшоў да ўсіх.